Традыцыйныя бургеры і вядомыя на ўвесь свет воперы, разнастайныя гарніры і закускі, а таксама дэсерты, гарачыя і халодныя напоі. Гэтым і многім іншым можна пачаставацца ў новым рэстаране «Бургер Кинг» па адрасе вуліца Махновіча, 6 у Брэсце. Ён стаў ужо 17-м у Беларусі за 3 гады работы кампаніі ў нашай краіне. Фішка новага рэстарана – нетрадыцыйны варыянт адпачынку ў горадзе, рэлакс для гарадскога жыхара. Кропка хуткага харчавання разлічана на 48 месцаў і будзе працаваць практычна кругласутачна. Неўзабаве тут адкрыецца і Кинг Драйв – абслугоўванне наведвальнікаў на аўтамабілях, новы напрамак работы, які вельмі папулярны ў Заходняй Европе і Паўночнай Амерыцы. Мы очень благодарны администрации города за сотрудничество, помощь, за заинтересованность открыть наш ресторан в таком современном месте. Во-первых, это современный торговый центр. Во-вторых, это очень хорошее месторасположение. Наш ресторан открылся с драйвом, то есть мы обслуживаем посетителей на авто. І драйв, і арыгінальны смак першымі змаглі ацаніць журналісты і блогеры яшчэ да афіцыйнага адкрыцця рэстарана. Здорава, смачна, непаўторна, не хапае эпітэтаў, каб дакладна перадаць тое, чым частавалі. Приятная атмосфера, хорошие люди. Очень понравилась экскурсия, потому что вряд ли у кого-то еще будет возможность посетить само производство, увидеть кухню изнутри. И на самом деле это интересный опыт. Мэта «Бургер Кинг» – стаць любімым месцам адпачынку гараджан. І гэта рэальна. Новы рэстаран прываблівае смачнымі стравамі, дэмакратычнымі цэнамі, вытанчаным інтэр'ерам, які выкананы з натуральных матэрыялаў, у асноўным з дрэва. Сэрвіс на самым высокім узроўні. Персанал на працягу 3 месяцаў у Мінску спасцігаў сакрэты рэстараннай справы і абслугоўвання кліентаў. Адным словам, заходзьце, не пашкадуеце. Гостей, жителей города Бреста приглашаю к нам в ресторан. Прийти его оценить, попробовать лучшие бургеры в стране, в городе и оставить свои, может быть, отзывы на наших сайтах, ресурсах, в соцсетях. Ёсць у «Бургер Кинг» яшчэ адна прывабнасць для наведвальнікаў. Пачаставацца іх стравамі можна нават і не выходзячы з дома. У рэстаране працуе служба дастаўкі. «Бургер Кинг» запрашае. Алексей Завадскі, Роман Филютич, телерадиокомпания «Брест».